Штодзённыя трэніроўкі, майстар-класы і насычаны вольны час. У міжнародным танцевальным лагеры, які ўжо 5-й год запар праходзіць у Пінску, стартавала фінальная, самая спартыўная змена. Папрацаваць і адпачыць з'ехаліся чырлідары не толькі з Беларусі, але з усяго СНД і Прыбалтыкі. Уже 4-й год мы приезжаем сюда, чтобы получить знания. Тут очень крутые педагоги нас всегда встречают. Мы приехали набираться новых знаний. Пачынаючы з 2016-го, проект, які не мае аналагаў у Беларусі, атрымаў афіцыйную падтрымку на ўзроўні Міністэрства адукацыі і ўвайшоў у дзяржаўную маладзёжную праграму. У гэты ж год Супердэнс-кэп набыў пастаянную прапіску ў Пінску на базе Полесскага дзяржуніверсітэта. В этом году начинают подтягиваться уже иностранцы, то есть и были немецкие танцоры, были датские танцоры. Но, естественно, основную массу составляют именно участники СНГ. Большую часть спортсменов составляет это с команды Республики Беларусь. И, например, на данной смене очень большое количество участников из России. Для удзельнікаў, якіх тут толькі за одну змену збіраецца каля 800 чалавек, працуюць самыя вопытныя педагогі. З асабістымі майстар-класамі сюды едуць літаральна з усяго свету. Лагер арганізаваны вельмі добра, шмат інструктараў і шмат увагі тэхніцы. Усё гэта дае магчымасць выхаваць выдатных чырлідераў. Што тычыцца Беларусі, то для развіцця чырлідынгу у гэтай краіне неабходна інвеставаць у гэты від спорту і запрашаць больш інструктараў з іншых арганізацый і устаноў. Удзельнікам лагера ад 6 до 25 гадоў. Гледзячы на старэйшых, тут нават самыя маленькія працуюць да 7-го поту. Я приехала сюда в лагерь со своей командой, и за эти 2 недели я хотела научиться новому и хотела подать пример, потому что я занимаюсь достаточно долго, и есть и люди, которые не так долго занимаются, и их нужно поддерживать. Акрамя трэніровак і спартыўных заняткаў, у праграму кожнай змены ўвайшло і наведванне удзельнікамі канцэртаў прыезджых зорак. Іх выступленне на летняй пляцоўцы ў гарадскім парку маглі ўбачыць пінчукі. Адбылося гэта дзякуючы далучэнню да праекта мясцовых улад і мясцовага духового оркестра. Когда они привозят нам своего артиста, они бесплатно получают аренду сцены, бесплатно устанавливается наш LED-экран и все возможности технические, которые мы можем им обеспечить. В этом году пока такое слабое сотрудничество. Я думаю, что мы будем в следующем году работать, потому что он заинтересован, и мы заинтересованы в любом случае. Сапраўднай вішенькай на торце такога супрацоўніцтва стане выступленне чырлідерскіх калектываў у суправаджэнні пінскага аркестра. Ён адбудзецца 7 жніўня. Лепшыя каманды Беларусі, Украіны і Расіі пройдуць парадам па вуліцы Леніна. Тацяна Будгусаім, Евгения Мороз, Александр Дяченко, телерадиокомпания «Брест».